Сонечна і цёпла, вельмі цёпла. Ветрыка амаль няма, нагрэлася наша дорожка бетонная, і мы вырашылі выкарыстаць гэта цяпло, каб нагрэць ваду у шланге. Разматалі шланг садовы 3-4 дюймы. Тут яго атрымалася, дарэчы, не 60 метров, як я лічыў, а 50 метров. І амаль гадзіну ўсё так ляжала. А зараз мы возьмем вядро, яно 5 галонаў, амерыканскае, гэта прыкладна 19 літраў. І паглядзім, колькі тут у нас цёплай вады. Вода нагрелася, градусов 50, потому что вельмі цёплая. Ой, як шуруе. Калі самому мыцца, так можно и разбавлять, чтобы было больше холоднейшее. Вот пошла уже больше такая прохладнее, але ўсё роўна. Вельмі прыемная вода, і калі паліваць розныя расліны у кветніку, у парніку, то яны будуць добра расці. Не хапае вядра. Яна ўсё ідзе гарачая. А не, вось, дарэчы, о! Все, пайшла холодная. Атрымалася 5 галонаў цёплай вады знаходзіцца у шланге даўжынёй 50 метров, дыаметрам 3/4 дюйма. Альбо 18-19 литров.